Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры хрысціянская праграма «Голас друга». Да святой крыніцы чысціні кліча голас друга з вышыні. Голас гэты верай незямною засяляе шчыра кожны дом. Слухай голас друга ўсёй душою, і душа напоўніцца святлом. Прапануем перадачу з раздзелу «Мы і Біблія». Мір вам, паважаныя слухачы. Разам з вамі ў эфіры Сергей Брышцель. Тэма сённяшняй размовы – «Удзячнае сэрца». 21 верасня 1981 года ААН заснавала Міжнародны дзень міру. Штогод мерапрыемствы ў штаб-кватэры ААН у Нью-Йорку пачынаюцца з удару ў звон міру, які адліты з манет 60 краінаў свету. 21 верасня 2022 году у Расіі абвешчана частковая мабілізацыя. Яна выклікала пратэсты, арышты, уцёкі людзей з краіны. Людзі не жадаюць вайны. Украіна марыць пра мірнае неба над галавой праз сотні дзён вайны. Беларусы як на шылах. Тэмы вайны і міру сталі зразумелыя і блізкія нам. У такі няпросты час ці актуальныя словы Паўла: «Заўсёды радуйцеся, несупынна маліцеся, за ўсё дзякуйце, бо такая для вас воля Божая ў Хрысце Ісусе». Знаёмы тэкст, які гучыць у новых умовах. Заўсёды радасць, увесь час малітва, за ўсё падзяка. З прачытанага тэксту мы разумеем, што дзень падзякі – гэта больш, чым адзін дзень у годзе. Павел кажа кожнаму хрысціяніну: «Калі верыш у Ісуса, паслухай Божую волю. За ўсё дзякуй». Як у нас з удзячнасцю? Даўно зразумеў сам, часта паўтараю ў царкве: нам ніхто нічога не вінен. Жывеш з такой усталёўкай, хутчэй убачыш літасць Божую і клопат людзей. Каб лепш зразумець словы апостала, хачу словы Паўла падзяліць на 3 тэмы: блізкую, дзень падзякі, далёкую, год падзякі, глобальную, жыццё падзякі. Дзень падзякі. Ён вельмі важны. Мы з вамі ў кропцы часу. Ёсць сёння, тут, цяпер, нейкі пазл, з якога складаецца карціна жыцця. Жыццё складаецца з важных дробязяў. Неяк у нашу царкву прыехалі госці. Я зайшоў у краму купіць памятныя падарункі. Адна каса працуе. Перада мной 2 бабулі. Заўважылі, як я паспешліва паглядаю на гадзіннік і вырашылі мяне прапусціць. Сказалі: «Мы на пенсіі, нікуды не спяшаемся». Я быў ім вельмі ўдзячны. Прыемныя дробязі. Ці навучыліся мы іх бачыць? Як часта вы, сябры, кажаце дзякуй жонке, мужу, дзецям, бацькам, калегам, начальніку? У кааператыве, дзе мы жывем, ёсць дворнік. Жанчына, якая вельмі адказна ставіцца да сваёй працы. Канешне, ёй плацяць. Аднак, нягледзячы на гэта, я вырашыў яе аддзячыць. Купіў шакаладку, падышоў, пазнаёміўся, адзначыў яе стараннасць. Апынулася, яе доўгі час хвалявала пытанне: куды мы кожную нядзелю едзем з гітарай? Знайшліся агульныя знаёмыя хрысціяне. Мы абмеркавалі яе некаторыя праблемы. Я падумаў, што падзяка – добры пачатак адносінаў з людзьмі і магчымасць для евангелізацыі. У Евангелі паводле Лукі ў 17 раздзеле распавядаецца пра адзін дзень жыцця Хрыста. Да яго звярнуліся за дапамогай 10 пракажоных. Калі шлі да свяшчэнніка, вылечыліся, аднак вярнуўся падзякаваць толькі адзін. Ісус спытаў яго: «Дзе ж 9?» Сумная статыстыка. Няўдзячных больш, чым удзячных. Не трэба апускаць рукі. Трэба вучыцца дзякаваць і шукаць нагоду для гэтага. Кожны год, 31 снежня, у нашай царкве адмысловае служэнне, апошняе. Мы вучымся глядзець у мінулае з падзякай, а ў будучыню з надзеяй. Ці ведалі мы ў канцы 19-га, што прыйдзе каранавірус і палітычныя цяжкасці, а ў канцы 21-га, што здарыцца вайна Расіі з Украінай? Нават нягледзячы на гэта, кожны год можа стаць годам падзякі. Год падзякі – гэта кола часу, падзеі мінулага.
У евангельскіх церквах ёсць даўняя традыцыя на жніво маліцца за ваду, за хлеб, за Біблію. Дакладныя вобразы, якія паказваюць, што чалавеку трэба не так шмат, але насамрэч мы не настолькі сціплыя. У жыцці хочацца значна большага. І кожны год мы бачым, як Бог клапоціцца пра нашы патрэбы. Бог з намі, пісаў Ісая. Гэты ж словы паўтарыў Мацвей. Ён дае больш таго, у чым мы маем патрэбу. Таму кожны год у жыцці веруючага чалавека гэта год Божай літасці. Але ці быў гэты год маёй і вашай падзякі? Ежа на выбар, адзежа зручная і цёплая, абутак не шаруе ногі, хатнія прыемныя рэчы. Ёсць гэтулькі ўсяго, за што варта дзякаваць Бога. А што сустракаецца? Скаргі, незадаволенасць, абурэнне, раздражненне, і гэта ў асяроддзі веруючых людзей, якія разумеюць, што Бог усё кантралюе. Павел кажа кожнаму хрысціяніну: калі верыш у Ісуса, паслухай Божую волю, за ўсё дзякуй. Вялікае бачыцца на адлегласці. Сямейныя праблемы ў жыцці маіх бацькоў прымусілі мяне шукаць Господа. Было шмат усяго непрыемнага. Мы з сястрой пакутавалі. Тады здавалася ўсё дрэнна. Сёння глядзіш на ўсё інакш. Так было трэба. Гэта зразумеў і Іосіф, сын патрыярха Якова. Яму прыйшлося шматлікае перажыць. Браты прадалі яго ў рабства. Цяжкая праца, несправядлівасць. Але ён вучыўся бачыць Бога побач. Вось чаму для яго гады ў Егіпце сталі гадамі падзякі. Ён сказаў братам: гэта не вы мяне прадалі, гэта Бог мяне сюды паслаў. Ён бы зразумеў словы Паўла: за ўсё дзякуйце. Ёсць шмат Божых спраў, якія цяпер здзяйсняюцца ў вашым жыцці. Яны таямніца. Бог ведае, чаму, навошта, наколькі. Падзяка з нашага боку – гэта давер мудрасці Господа. Як бы хацелася, каб гэта думка распаўсюдзілася на вобраз усяго нашага штодзённага жыцця. Жыццё падзякі. Наш сын далёка ад дома. Вучыцца ва ўніверсітэце. У сямейную групу трапляюць відэа, аўдыё, фота, паведамленні. У сына заўсёды ўсмешка. Яго штодзённая падзяка супакойвае і натхняе нас, бацькоў. У 2021 годзе на Трансусветным радыё стартаваў праект «Урокі гісторыі». Хутка выйдзе інтэрв'ю пад нумарам 100. Падрыхтоўка, запіс, асэнсаванне інфармацыі заўсёды выклік для майго розуму і сэрца. Нейкія факты мяне пераследуюць. Але я стаў больш выразна разумець, што кожны чалавек важны для гісторыі, і кожны чалавек пакідае пасля сябе гісторыю. Якія сляды застаюцца пасля нас? Нядаўна ў інтэрнэце знайшоў песню Ігора Талькова «Глобус». У прыспеве такія словы: «Не вращайте глобус, вы не найдете. На планете Земля стран таких не отыскать, кроме той, роковой, в которой вы все не живете, потому что нельзя это жизнью назвать». Ён пісаў пра савецкі час. Хтосьці лічыць гэтыя словы актуальнымі і сёння. Аднак у гэтага спеву няма надзеі, няма выйсця. Яна не паказвае на дзверы, за якімі рашэнне. У шматлікіх месцах планеты людзі шукаюць справядлівасць. Чаму? У зла ёсць розныя формы. Зло там, дзе грахоўны чалавек. Апостал Павел пра гэта пісаў: «Цяжкія часы прыйдуць за чалавека». Шмат людзей скажуць: «Цяжка жыць». Канешне, а таму ў нас новыя нагоды для падзякі Богу. У гэтым парадокс веры. Мы пакідаем у баку пытанне «навошта» і «чаму», а думаем пра хрысціянскія сляды, пра дух падзякі. Павел пісаў: «Дык перш за ўсё прашу ўзносіць просьбы, малітвы, умольванні і падзякі за ўсіх людзей, за валадароў і за ўсіх, хто пры ўладзе, каб весці нам жыццё ціхае і спакойнае, ува ўсякай пабожнасці і сумленнасці. Бо гэта добра і прыемна перад збаўцам нашым Богам, які хоча, каб усе людзі былі збаўленыя і прыйшлі да пазнання праўды». Навучыцца дзякаваць за пэўнага чалавека не толькі добрага, але і злога частка хрысціянскага ўплыву і Божага збаўлення. Ісус уплываў на рымлянаў, акупантаў і хананеяў, ворагаў Ізраіля, а потым назіраў у іх жыцці неверагодныя плады. Хто ведае, магчыма, яго начныя малітвы на гары былі і пра іх. Заўважце,
Ён сказаў не вучням, не кніжнікам і фарысеям, а пра сотніка: «У Ізраілі не знайшоў я такой веры, і хананіянкі вялікая вера твая». Божае жаданне – нашая падзяка. Павел кажа кожнаму хрысціяніну: «Калі верыш у Ісуса, паслухай Божую волю, за ўсё дзякуй». На нашай жыццёвай дарозе няма выпадковых падзей і выпадковых людзей. Мы частка Божага плану, і Ён ведае, што робіць, нават калі гэта насуперак нашаму жаданню і разуменню. Падзяка вызваляе наш розум і аздараўляе наша сэрца. Удзячнае сэрца – Божая воля. Напоўнім падзякай дзень, год і ўсё наша жыццё. Благодарил ли ты когда-нибудь Христа за жизнь, за светлые мгновения, за те года, что у тебя идут, и за Его великое терпение, и за Его великое терпение, за то, что Он не осудил тебя, и радость дал, и сердце, чтоб любила. Не оскорблял ли ты Его, когда твоя любовь, распыхнув, вдруг остыла? Твоя любовь, распыхнув, вдруг остыла. Когда ты слышал, как Он исцелял слепых, больных, немых и прокаженных, ты вспомнил ли, как Он тебя спасал? Не ты ли один из тех Христом прощенных? Не ты ли один из тех Христом прощенных? Благодари ли ты Христа за то, что Он был распят за тебя толпою? Он дал тебе для жизни вечной все. Благодарил ли ты Его с мольбою? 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 На гэтым наша сённяшняя перадача завершана. З вами быў Сергей Брышцель. Як і заўсёды, чакаем вашых пісем і водгукаў аб нашых перадачах. Пішыце, калі ласка, на адрас: праграма «Голас друга», паштовая скрынка 45, індекс 224020, горад Брэст 20, Беларусь. Да новых сустрэч на хвалях Трансусветнага радыё. Усяго добрага. Беражы вас Бог.